Вітаю вас, мае паважаныя сябры. Я Струк Анастасія. Я вучуся у сярэдняй школе нумар 16 горада Мазыра у 7 А класе. Я прачытаю урывак з артыкула цёткі «Шануйце роднае слова». Роднае слово. З малых дзён чуем мы цябе з матчыных вуснаў. Ты нам тлумачыш усе дзівы свету, які дзіцячае вока бачыць навокал сябе першы раз. І табе выказваем мы свой дзіцячы жаль, крыўду, жаданне, радасць. Што можа быць даражэй сэрцу чалавека, як у сталых гадах пачуць цябе роднае слова ў чужой старане? Здаецца, быццам з далёкай чужыны пераносіш ты нас у родны край, у родную вёску, дзе мы ўзраслі, дзе першыя думкі складалі, дзе гора і радасць першы раз пазналі. Мейце сілу і адвагу дзяржацца роднага слова. Мейце смеласць усюды голасна казаць па-свойму. І тады, гледзячы на вас, асмеляцца іншыя, зразумеюць, што сэрца беларускае б'ецца не толькі пад мужыцкай сярмагай, паверыць ва ўласныя сілы свае і пойдуць цвёрдай ступой да лепшай будучыні, да ясных зор шчасця народнага.